Больш за 450 навучэнцаў рэгіёна сталі прызёрамі абласной алімпіяды па вучэбных прадметах. Высокія вынікі ў прадстаўнікоў Гомельскага абласнога ліцэя, гімназіі нумар 51 горада Гомеля і гімназіі Светлагорска. Сярод гарадскіх сярэдніх школ у лідарах па дзве установы абласнога цэнтра і Жлобіна, а таксама па адной з Рэчыцы і Светлагорска. У састаў каманды рэгіёна ўвойдуць каля 200 навучэнцаў, якія будуць змагацца за перамогу на заключным этапе рэспубліканскай алімпіяды. Ён адбудзецца ў сакавіку. Спаборніцтвы па 5 замежных мовах пройдуць у абласным інстытуце развіцця адукацыі. Па беларускай мове і літаратуры, а таксама гісторыі ва ўстановах адукацыі Мазыра. Больш за 20 тысяч рублёў, у тым ліку і ў судовым парадку, спагнана з наймальнікаў на карысць работнікаў. У Гомельскім абласным аб'яднанні прафсаюзаў падвялі вынікі работы прававой інспекцыі працы ў 2017 годзе. Абарона працоўных і сацыяльна-эканамічных правоў членаў прафсаюза – галоўная задача, адзначаюць супрацоўнікі інспекцыі. Спецыялісты дапамагаюць людзям вярнуць незаконна ўтрыманыя ці недаплочаныя наймальнікамі грошы. Яшчэ адзін важны аспект – звароты грамадзян. У 2017 годзе ад жыхароў рэгіёна паступіла 100 пытанняў у электронным ці пісьмовым выглядзе. Гэта на палову больш, чым было ў 2015. Такі рост звязваюць з павелічэннем даверу з боку грамадзян. Абласны этап рэспубліканскага маладзёжнага конкурсу «100 ідэй для Беларусі» прайшоў сёння ў Гомелі. Удзельнікі – прадстаўнікі навуковай, студэнцкай і працоўнай моладзі. На абласным этапе было прадстаўлена больш за 20 праектаў, якія перамаглі ў раённых этапах. Яны, у прыватнасці, накіраваны на павышэнне энергаэфектыўнасці сістэм гарадскога водазабеспячэння, развіццё валанцёрскага руху, з'яўленне новага медыцынскага абсталявання. Пра дасягненні беларускай і сусветнай навукі пойдзе размова сёння ў праграме «Дыялог». Гостем студыі стане саветнік Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Юрый Пліскачэўскі. Глядзіце «Дыялог» у прамым эфіры на тэлеканале «Беларусь-4» у 19:20. Нумар тэлефона ў студыі 34-00-43. Пытанні можна накіраваць таксама ў «Вайбер». У музеі гісторыі горада Гомеля адкрылася выстава вышыўкі Валянціны Ігнатенка. Экспазіцыя ўключыла ў сябе больш як 30 аўтарскіх работ, выкананых у тэхніцы вышыўкі крыжам. Гэта як гарадскія пейзажы, партрэты, класічныя сюжэты, так і рэпрадукцыі карцін сусветна вядомых мастакоў.